Апошнія штрыхі. Макіяж заняў у мяне 20 хвілін. Гэта шмат? Ці можна сабе дазволіць? За гэты час я магла пачытаць 5 раздзелаў Бібліі. Мне цяпер мучыцца пачуццём віны? Ці ўвогуле не наносіць макіяж? А што наконт адзення? Можна насіць яскравае, прывабнае? Ці трэба выглядаць максімальна сціпла? Што наконт упрыгожвання думае Біблія? Будзем сёння разбірацца з вамі з дапамогай Божага Слова, як выглядаць прыгожа не ва ўрон усяму астатняму. А пачнём з разбора гардэроба. Жанчыны надзеі. Вітаю, мае каштоўныя дзяўчынкі! Я, Таццяна Немчанінава, радуюся нашай новай сустрэчы. Спадзяюся, вы карыстаецеся сваёй суперсілай, якую мы абмяркоўвалі ў самым першым выпуску. І яшчэ адна наша моц у прыгажосці, уменні бачыць яе і ствараць вакол сябе. Я заўсёды запальваю свечы на сямейнай вячэры. І часам падаецца, што ніхто не заўважае і нікому, акрамя мяне, гэта не патрэбна. Але аднойчы я збіралася ўвечары ў тэатр і пакінула сваім загадзя прыгатаваную вячэру без сервіроўкі. А калі вярнулася, яны сядзелі за гарбатай, а на стале гарэлі свечы. Мы прыносім хараство ў гэты свет і заражаем ім іншых. Паразважаем жа сёння, у чым сапраўдная жаночая прыгажосць. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. У гэтай рубрыцы дзялюся з вамі практычнымі парадамі і сёння прапаную разабраць свае шафы. Распавяду лайфхакі, якія я падгледзела ў прафесійных стылістаў і якія сама прымяняю на практыцы. Ну што, ніхто не супраць? Тады паехалі! Першае правіла разбору гардэроба – выдзеліць шмат часу, не спяшацца і быць у добрым гуморы. Гэта абавязкова, інакш выкінеце не тое. Рабіце рэвізію пры дзённым святле. Яно дазволіць добра разгледзець стан і колеры адзення. Лепш вылучыць асобны дзень і пачынаць зранку. Уключыце прыемную павольную музыку і заварыце гарбаты. Перад тым, як перабіраць непасрэдна адзення, намалюйце кола сваіх сацыяльных роляў. Звычайны круг на аркушы паперы падзяліце на сегменты і падпішыце ўсе свае статусы. Жонка, маці, супрацоўніца, тэатрал і гэтак далей. Побач з кожным сегментам напішыце, куды ў гэтай ролі вы ходзіце. І падбірайце асобныя капсулы для кожнай ролі. Так і развешвайце ў шафе сегментамі. Гэта спрасціць працэсы збораў, куды б вы не выпраўляліся. Кожную рэч ацэньваем па 3 параметрах: заношанасць, актуальнасць фасону і пасадка на вашай фігуры. Усё, што прайшло агляд, раскладаем па секцыях. Асобна майкі і кашулі, асобна спадніцы, джинсы, жакеты, сукенкі, а таксама сумкі, абутак і аксесуары. Рэчы не першай свежасці, якія вы моцна любілі і моцна занасілі, адкладаем у асобны пакет. Туды ж пойдзе адзенне са старэлага фасону і тое, што не садзіцца, за малое ці за вялікае. Калі яго можна падагнаць па фігуры, аднясіце ў атэлье. Калі гэта немагчыма, выкідвайце не шкадуючы. Для разбору вам спатрэбіцца яшчэ адзін аркуш. На ім запісвайце хатняе заданне, складзіце спіс пакупак. Напрыклад, запішыце рэчы, без якіх не ўяўляеце свой гардэроб, але яны ўжо знасіліся. Не бяды, купіце такія ж новыя. Запішыце таксама рэчы, якія трэба пачысціць ці пачыніць. Чырвоным пазначце аднатыпныя рэчы, якіх апынулася шмат у вашым гардэробе. Напрыклад, 3 чорных класічных штаноў. Запомніце, каб больш не набываць. Таксама сюды запісвайце рэчы са свайго гардэроба, пад якія нічога не падыходзіць. Потым апранеце ў краму і будзеце шукаць ім кампанію.
Ну што, мы перагледзелі ўсе рэчы, адабралі непрыгодныя, расклалі па стосіках, спадніцы да спадніц, кофты да кофтаў. Цяпер шукаем спалучэнні і думаем, для якой сацыяльнай ролі падыходзіць такі строй. Збалансаваным лічыцца гардэроб, дзе на адзін ніз прыходзіцца ад 2 да 4 верхаў. Удалыя спалучэнні фатаграфуйце на тэлефон і завядзіце для іх тэчку з назвай «Строі». Паспрабуйце надаць кожнаму вобразу шматслойнасці і падбярыце аксесуары. Прафесіяналы называюць гэта стылізаваць. А цяпер распавяду, як спакойна развітацца з непатрэбным адзеннем, што гадамі ляжыць мёртвым грузам. Мне вельмі падабаецца японскае правіла, сама ім часта карыстаюся. Бярэце рэч і думаеце, ці прыносіць яна вам радасць. Калі не, смела выкідвайце. Не трэба так рэзка, Таня. Дай людзям спакойна развітацца з улюбёнымі пацёртымі трэнікамі. Складзіце ў тыль у асобны мех і схавайце. Калі праз месяц не ўзгадаеце, што там, тады ўжо спакойна, не раскрываючы, развітвайцеся. Тое, чаму дакладна не месца ў вашай шафе, гэта вузкім рэчам у абцяг. Паміж вамі і тканінай, нават рукавом, павінна быць паветра. Цаніце камфорт, не насіце рэчы, якія абмяжоўваюць. Цёплыя швэдары кладзіце на ніжнія паліцы шафы, а летнія рэчы наверх. Гэта надае шафе выгляд будынка, цвёрды падмурак і лёгкі дах. А што мы будзем рабіць з мехам на ліквідацыю? Проста нясем на сметнік? Мы клапоцімся пра свой дом не толькі ў кватэры, але і на планеце. Яна таксама твой дом, Таня. Выкінутае адзенне раскладаецца ад 20 да 200 гадоў. Таму сметнік не выйсце. Падумай, каму з сябровак падыйдуць твае рэчы. А тое, што не забяруць сяброўкі, перадам на дабрачыннасць у шпіталі, дзіцячыя прытулкі, цэрквы. Тое, што знасілася, можна пусціць на гаспадарчыя анучы ці здаць на пераапрацоўку. Кантэйнеры-прыёмнікі стаяць у некаторых крамах адзення. Напрыклад, у Мінску, у гандлёвых цэнтрах Галерэя і Дана Мол. А яшчэ я ведаю апсайклінг-дызайнераў. Яны ствараюць неверагодныя новыя мадэлі з ненасібельных рэчаў. Напрыклад, Алёна Лукіна. Звярніцеся да яе, каб надаць новае жыццё сваёй улюбёнай байцы. Быць жанчынай – дар Божы. І бонусам у гэтай рубрыцы здаем тренды. Хутка ў нас пачынаецца вясна 2025. Што набыць, каб выглядаць модна? Белыя ці малочныя джинсы, аксамітны абутак і простыя нешматслойныя упрыгожванні. Таксама па-ранейшаму ў модзе оверсайз, але ён становіцца ўжо не такім выразным. Замест адзення большага на некалькі памераў дастаткова насіць проста свабодныя рэчы. Усё! Расчысцілі месца ў шафе, адкрыліся да новага ў нашым жыцці. Зараз паслухаем спеў і пагаворым пра прыгажосць вачыма Бога. З Господом моим я узнімуся знов. О, сила у Ісусі.
С Господом моим я буду иметь любовь. С Господом моим я узнимуся знов. Бо сила у Ісусе, Богу моим, бо правда у Ісусе, тільки у Нім. Бо сила у Ісусе, Богу моим, бо правда у Ісусе, тільки у Нім. Бо сила у Ісусе, Богу моим, бо правда у Ісусе, тільки у Нім. Бо сила у Ісусе, Богу моим, бо правда у Ісусе, тільки у Нім. Бо сила у Ісусе, Богу моим, бо правда у Ісусе, тільки у Нім. Бо сила у Ісусе, Богу моим, бо правда у Ісусе, тільки у Нім. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы пазбавіліся ад лішніх рэчаў у гардэробе і патрацілі на гэта, па шчырасці, шмат часу. Увогуле, кажуць, прыгажосць патрабуе ахвяры. Першая з іх якраз час. Ці бывае ў вас пачуццё віны за тое, што доўга бавіцеся перад люстэркам? Ці ў цырульні, ці ў краме адзення? Ці думалі вы, што маглі б патраціць гэты час на сям'ю, малітву, чытанне Бібліі? Ці грызлі вы сябе за доўгія зборы? Ці думалі, што Богу не падабаецца наша прыхарошванне? Адказы, як заўжды, знойдзем у Бібліі. Пачнем з тэмы адзення. У кнізе «Выхад», 28 раздзел, Бог пакінуў падрабязнае апісанне шатаў для святароў. «І зробіш святыя адзенні Аарону, брату твайму, дзеля славы і аздаблення». Тут пералічваюцца тканіны, колеры, памеры, іх аздоба. Зробіш нагруднік судовы мастацкаю работаю, такою самую работаю, як эфод зробіш яго. З золата, блакіту, пурпуру, барвовага кармазыну і кручанага вісону зробіш яго. Чатырохкутны ён мае быць і падвойны. У пядзю даўжыня ягоная і ў пядзю шырыня ягоная, і напоўніш яго асаджанымі камянямі, 4 шэрагамі камянёў. Рубін, тапаз і шмарагд – гэта адзін шэраг, а шэраг другі – гранат, шафір і дыямент. А шэраг трэці – яхонт, агат і аметыст. А шэраг чацвёрты – хрызаліт, онікс, яспіс. Яны маюць быць асаджаны ў золата ў асадах сваіх. Толькі ўявіце сабе такую прыгажосць. Сучасныя дызайнеры пазайздросцяць. Бог напісаў эскіз, мадэль і інструкцыю стварэння адзення. Гэту вопратку ствараюць для славы і аздаблення. Яна падкрэслівае асаблівы статус чалавека, які яе носіць. Такім чынам, адзенне не проста прыкрывае нашу голасць ці сагравае ад сцюжы, яно паказвае, хто мы, чым займаемся, што ў нас на сэрцы. Нават настрой чалавека можна распазнаць па адзенні.
Стыль выяўляе і нашы рысы характару. Сціплы ці яскравы чалавек, добры ці злы, спакойны ці шалапутны. Праз знешнасць мы праяўляем сваю унікальнасць, якой надзяліў нас Бог. Ці марнуем мы час, калі трацім яго на прыхарошванні? Прыгадаем некалькі гісторый з Бібліі. Рут, маладая ўдава, пасля смерці мужа адмаўляецца вяртацца ў бацькоўскі дом. Яна не хоча пакідаць сваю свякруху Наомі, таксама ўдаву, і ідзе разам з ёй у яе краіну. Яны абедзве бедныя, засталіся без забеспячыцеляў, і Рут ходзіць па чужых палях у час жніва і збірае каласы, якія застаюцца за жнеямі. Адзін добры чалавек шкадуе маладую жанчыну, паважае яе любоў да свякрухі і дазваляе збіраць зерне на яго полі. Наомі ж хоча выдаць замуж сваю нявестку і навучае яе ўначы на полі падысці да гэтага мужчыны, Боаза. «Памыйся, памажся і апрані адзенне тваё», навучае свякруха. І зыходзячы, зайдзі на ток, але не паказвайся гэтаму чалавеку, пакуль ён не скончыць есці і піць. Бонусам атрымліваем яшчэ адну мудрасць. Калі нешта хочаш ад мужчыны, мала падрыхтавацца знешне, прыгожа апрануцца, намазацца пахошчамі. Таксама падгадай момант, калі ён будзе сыты і задаволены. Яшчэ адна гісторыя. Валадар Ахашвырош шукае сабе жонку. Ладзілі агледзіны, цэлы конкурс. Так габрэйская дзяўчына Эстэр моцна спадабалася яму і стала валадаркай, каб потым уратаваць свой народ ад знішчэння. Але я хачу звярнуць увагу вось на што. Ад моманту, як валадар выбіраў новую жонку да іх шлюбу, праходзіў год. 12 месяцаў дзяўчыну рыхтавалі ў царыцы. Падрыхтоўка апісаная падрабязна ў кнізе Эстэр. І была лепшай дзяўчына гэтая ў вачах ягоных і мела ласку ў яго. І ён паспяшаўся даць ёй адмысловыя масці і прызначаныя ёй, і 7 дзяўчат даў ёй з дому валадара і перамясціў яе і дзяўчат ейных у найлепшае месца дому жанчынаў. І прыходзіла чарга кожнай дзяўчыне уваходзіць да валадара Ахашвыроша пры сканчэнні 12 месяцаў знаходжання іх паводле закону жонак, бо столькі цягнуцца дні падрыхтоўкі іхняй. 6 месяцаў алеем міра і 6 месяцаў пахошчамі і адмысловымі масцямі жаночымі. Напэўна, не толькі скуру дзяўчат націралі нечым смачным і карысным. За гэты час іх вучылі этыкету, паводзінам. Разам са знешнімі пераменамі прыходзіць і ўнутранае. За 12 месяцаў простая дзяўчына мусіць навучыцца быць валадаркай, адчуць сябе ёй, пусціць новую ролю ў сваю свядомасць. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Мы ўжо ведаем, што адзенне дадзенае чалавеку для прыгажосці. Паўгадзіны перад люстэркам раніцай не так і шмат у параўнанні з 12 месяцамі. Далей будзем разбірацца з аксесуарамі. Ці грэх насіць упрыгожванне. Чытаем у прыповесцях. Як залатыя завушніцы і аздоба са шчырага золата, так мудрае дакаранне для ўважлівага вуха. Калі нехта слухаў вашыя думкі і заўважыў тое, што можна паправіць, далікатна сказаў вам пра гэта, гэта так жа добра і каштоўна, як залатыя завушніцы. У кнізе прарока Эзекіэль чытаем, як Бог аблічае народ ізраільскі ў грахах. Але спачатку Бог распавядае, як шмат зрабіў для гэтага народу, параўноўваючы яго з жанчынай. «Я абмыў цябе вадою, і абцёр з цябе кроў тваю, і памазаў цябе алеем, і апрануў цябе ў шату вышываную, абуў цябе ў чаравікі са скуры тахаш, апаясаў цябе віссонам і акрыў цябе ядвабам,
І я ўпрыгожыў цябе пэрлінамі і ўсклаў бранзалеты на рукі твае, і нашыйнік на шыю тваю, і даў кольчык над вусны твае, і завушніцы ў вушы твае, і вянок аздобны на галаву тваю. І ты была апранутая ў золата і срэбра, у весон і ядваб, і шаты вышываныя. Ела ты муку, мёд і алей, і ставалася вельмі і вельмі прыгожай, і дасягнула годнасці валадарскай. Бог апісвае вельмі прыгожую жанчыну, годную статуса царыцы. І больш за ўсё увагі ў гэтым апісанні ён надае менавіта адзенню і ўпрыгожванням. Відавочна, Господ не забараняе гэта. Але не ўсё так проста. Як залатое колца ў лычы свінні, так прыгожая жанчына, але без розуму, піша цар Саламон у прыповесцях. Адна толькі знешняя прыгажосць нічога не значыць. Яна прывабная ў сукупнасці з розумам, дабрынёй, мудрасцю і паслухмянасцю. Прывабнасць падманлівая і прыгажосць марная, але жанчына, якая баіцца Господа, годная пахвалы. У кнізе прарока Ісая чытаем: «Таму як салому з'ядае язык вогненны, а сена знікае ў полымі, так корень іхні станецца гніллём, і краса іхняя разляціцца як пыл, бо яны адкінулі закон Господа магуццяў і словамі святога Ізраіля пагардзілі. Краса разляціцца як пыл, бо яны не слухаюцца Господа. Краса адна нічога не значыць». Прыгажосць можа быць дабраславеннем, узнагародай, але можа быць і сур'ёзнай небяспекай, ці нават грахом. Прыгадаем гісторыю, якая двойчы адбылася з Абрагамам і ягонай жонкай Сарай. Калі яны эмігравалі ў Егіпет, Абрагам, як чужынец, баяўся тамтэйшага насельніцтва. Сара была прыгожай жанчынай. Абрагам пабаяўся, што егіпцяне заб'юць яго, каб завалодаць ёю. Таму з самага пачатку ён сказаў, што не жонка яму Сара ніякая, а сястра. І, уявіце сабе, аддаў яе ў жонкі валадару Егіпту. Толькі Бог тады змог вызваліць яе. Цар Давід, улюбёнец Божы, упаў у вялікі грэх праз прыгажосць жанчыны. І сталася вечарам, што Давід падняўся з ложку свайго і шпацыраваў на даху дома валадарскага, і ўбачыў ён з даху жанчыну, якая мылася, а жанчына была вельмі прыгожая. Мала таго, што ён спаў з ёй, ён загадаў паставіць яе мужа на перадавую ў баі, каб той там загінуў. Таксама прыгажосць становіцца грахом, як і любая іншая сама па сабе добрая рэч, калі мы пачынаем пакланяцца ёй. Правярайце сваё сэрца, дзяўчаткі. Ці гатовыя вы развітацца са сваёй касметычкай у адзін момант? Ці здольныя падарыць сяброўцы сваю улюбёную сукенку? Ці больш часу вы праводзіце за малітвай, чым за макіяжам? Не замяняйце духоўнае жыццё эстэтычным. Калі ты спакойна можаш адмяніць паход на манікюр і ўвогуле адмовіцца ад манікюра назаўжды, значыць, ён табе не шкодзіць, рабі сабе на спажытак. А калі без новых пазногцікаў ты сама не свая, калі свет круціцца вакол тваіх пальчыкаў, то, даражэнькая, гэта знак бяды. Адмаўляйся, дарагая дзяўчынка, ад усяго, што валодае тваім сэрцам і аддаляе ад Бога. На жаль, добрыя рэчы незаўважна становяцца ідаламі. Гэта можа быць здароўе, дзеці, падарожжы, сям'я, ежа і прыгажосць у тым ліку. Самая неверагодная прыгажосць сыходзіць на нас, калі мы кантактуем з Богам. Вы бачылі калі-небудзь твар жанчыны пасля малітвы? Ніякі макіяж не можа параўнацца. Годнасць і велічнасць перад абліччам ягоным. Моц і краса ў святыні ягонай. Гэта псальмы. І яшчэ адзін верш з кнігі псальмаў, які ставіць усе кропкі над «і». Уся аздоба дачкі валадара унутры. Золатам апраўлены шаты яе. Дарагая дзяўчынка, давай разам памолімся. Дарагі Бог, дзякуй, што ты мяне ладна склаў, зрабіў унікальнай, даў мне мае
і добрыя рысы, і недахопы. Дзякуй табе за першае, дай мне прымаць і паляпшаць другія. Прашу цябе, Божа, дапамажы мне даглядаць сваё цела, храм, які ты мне даверыў, якім мяне надзяліў, клапаціцца пра яго, але ў меру. Дай, Господі, не ўпадаць у крайнасці і не ствараць ідала з прыгажосці. Дай, Божа, асвячацца тваёй прысутнасцю, свяціцца ад малітвы і ззяць ад правільнага выбару ў сваім жыцці. Няхай твая слава адлюстроўваецца на маім твары. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўляем пра прыгажосць. Я вельмі люблю паэзію і незвычайныя вобразы, якімі паэты ўмеюць прадстаўляць звычайныя рэчы. Максім Богданович у свой час быў наватарам вобразнасці. Ён знаходзіў новыя, нязбітыя метафары. Як знаходзіў? Хутчэй за ўсё і не шукаў іх, ён бачыў іх паўсюль у штодзённым жыцці. Пачытаем адзін з яго санетаў і пабачым, як хараство можа нарадзіцца сярод бруду і ніякая багна не запляміць яго. На цёмнай гладзі сонных луж балота, за снег нябеснай вышыні бялей, кругом паўсталі чашачкі лілей, між пачарнеўшых кораняў чарота. Круг плесня, бруд, разводзіць гніль спякота. А краскі ўсё ж не робяцца гразней, хоць там плыве парою слізкі змей і ржаўчына ляжыць, як пазалота. Цяпер давольна топкае багно, гніль сотні год збіраючы, яно смуроднай жышкаю узгадавала цвятоў расістых чыстую красу. Маліся ж, каб з літоўнасці стрымала тут смерць сваю нязвонкую касу. Уся аздоба дачкі валадара унутры. Прыгажосць усярэдзіне, і знешнія абставіны не ўплываюць на яе. Ні плесня, ні гніль, ні ржаўчына не забрудзіць чыстую красу лілеі, бо яна народжаная такой. А знешняя прыгажосць – гэта наступства яе прызначэння. Яна створаная Богам, каб быць прыгожай белай лілеяй. І нішто ў свеце не можа змяніць гэтага. Быць жанчынай – дар Божы. Дарагія дзяўчаткі, я, Таццяна Немчанінава, вельмі ўдзячная вам за кампанію. Сёння мы разам сабралі прывабныя вобразы са сваёй вопраткі, вызвалілі месца ў шафе, таксама вызвалілі сваю душу ад віны, што шмат часу трацім на прыхарошванні. Сачыце толькі, каб на духоўную прыгажосць трацілі не менш. Бо знешнасць толькі падмацоўвае і адлюстроўвае сапраўднае хараство, якое мы носім унутры. Сустрэнемся ў эфіры ў наступны аўторак. Але і ў астатнія дні мы на сувязі. Пішыце мне ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» або дасылайце лісты ў рэдакцыю. Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Няхай ніякая гніль не падбіраецца да вас, мае бялюткія лілеі. Плакать и хотеть, хотеть у свету и углядеться, и людям раптом усміхаться, любить усіх, як любиш ти, усьо затих і плач душі. Ісус, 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 Ісус.
Я звони любові чую, з тобою новий світ той углядаться, і людям раптом усміхаться. Любіть усіх, як любиш ти, усьо це тихий плач душі. Ісус, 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 Жанчыны надзеі.